Творчая сустрэча, а таксама аўтограф-сесія з рэжысёрам і аўтарам сцэнарыя Андрэем Зайцевым, які асабіста прадставіў сваю працу ў гомельскай публіцы. Многие зрители, которые выходят с картины, они подходят и говорят: вы знаете, я хотел бы вот такой встретить старость со своим мужем или со своей женой. Кино такое впечатление производит, что люди хотели бы, чтобы у них тоже была вот такая старость, были со своим близким человеком в таких отношениях. Конечно же, это кино прежде всего для семейного просмотра, потому что это кино как для родителей и также для их детей. Нядаўна фільм быў адзначаны на міжнародным кінафестывалі «Лістапад», дзе заваяваў адразу 2 ўзнагароды. Кінастужка распавядае пра пецярбургскіх інтэлігентаў, чыя мудрасць і душэўнае цяпло дапамагаюць навакольным. Галоўныя ролі выканалі Святлана Кручкова і Александр Адабашьян. Пасля прагляду гледачы мелі магчымасць задаць пытанні рэжысёру. Прэм'ерны паказ пакінуў у гамельчан не толькі яркія ўражанні ад фільма лаўрэата, але і памятныя аўтографы.